Вітаю вас, поважані телеглядачі. З вами у телеефірі вікарій парафії Узвіження Святого Крижа у Лідзі ксьонц Павел Безляпович. 11 красавіка у гэтым годзе припадає другая неділя з мертвих повстання Пана, Великоноцная. І гэтая неділя називається неділей Божої милосердності. Свята Божої милосердності адзначаецца ў гэтую другую велікодную нядзелю, гэта значыць у наступную нядзелю пасля Вялікадня. Яго ўстанавіў гэтае свята святы папа Ян Павел II у дзень кананізацыі сястры Фаўстыны 30 красавіка 2000 года. Гэта свята ўстаноўлена ў касцёле, не выходзячы з традыцыі веры або рашэнняў біскупаў. Такое свята пажадаў сам Пан Езус, які выразна абвясціў сваю волю святой сястры Фаўстыне. «Жадаю, каб першая нядзеля пасля Вялікадня была святам міласэрнасці». Святая Фаўстына Кавальская зрабіла ўсё, што залежала ад яе, пераказала гэтую волю Господа сваім спаведнікам і малілася аб выкананні волі Божай. Пасля яе смерці распаўсюджванне набожнасці ў духу міласэрнасці і ўсталяваннем свята апякуецца айцец Міхал Сапоцька. Свята міласэрнасці было ўведзена спачатку ў кракаўскай архідыяцэзіі. Гэта зрабіў у 1985 годзе кардынал Францішак Махарскі. Затым некаторыя польскія біскупы ўкаранілі гэтае свята ў літургічных календарах сваіх дыяцэзій. Для ўсёй Польшчы дзень гэтага свята зацвердзіў у 1995 годзе папа Ян Павел II, і нарэшце ў 2000 годзе гэты дзень стаў святам усяго каталіцкага касцёла. Адкрыццё Божай міласэрнасці было Божым адказам, радасцю і падтрымкай для людзей, на якіх у 20 стагоддзі выпала больш за ўсё бедстваў за ўсю гісторыю. Генацыд розных узроўняў, дзве сусветныя вайны, таталітарныя рэжымы і таму падобнае, аб'яўленні простай польскай сястры павінны перадаць свету надзею і суцяшэнне. Не Бог усіх карае, то не Божая бяда над чалавецтвам. Бог у цяжкіх выпрабаваннях пасылае вестку пра сваю міласэрнасць і запрашае усіх чэрпаць з гэтай крыніцы. Я хачу, каб свята міласэрнасці было выратаваннем і прытулкам для ўсіх душ, асабліва для няшчасных грэшнікаў. У гэты дзень адкрыты глыбіні маёй міласэрнасці. Я выліваю цэлае мора ласкі на душу, якая набліжаецца да крыніцы маёй міласэрнасці. І душа, якая ў гэты дзень прыступіць да споведзі і святой камуніі, атрымае поўнае адпушчэнне грахоў і збаўленне ад кары. Падрыхтоўкай да гэтага свята павінна быць, паводле пажаданняў Хрыста, навенна, 9 дзён малітвы, каронкі да Божай міласэрнасці, пачынаючы з Вялікай Пятніцы. Няхай кожны з нас, перажываючы гэта свята міласэрнасці Пана нашага Ісуса Хрыста, акунецца ў гэтыя ласкі, якія Бог спасылае да кожнага з нас, бо кожны з нас патрабуе гэтай Божай міласэрнасці з нагоды сваёй слабасці, сваёй грахоўнасці, і па гэтаму з глыбокай верай, з глыбокім жаданнем, няхай кожны звяртаецца да Бога і ведае, і будзе пэўны, што Господь Бог дорыць нам заўсёды свае ласкі, дорыць нам заўсёды сваё прабачэнне, дорыць сваю неабмежаваную міласэрнасць. Толькі кожны з нас, няхай з адкрытым сэрцам,
просіць аб эту міласэрнасць і сапраўды яе атрымае, і сапраўды праз міласэрнасць, праз карунку да Божай міласэрнасці, праз малітвы, праз споведь, праз шчырае адданне Богу кожны з нас зможа дасягнуць гэтага гэтай цэлі нашага жыцця, сэнсу нашага жыцця, спаткання з Господам, з Єзусом міласэрным, з Єзусом з мёртвых паўсталым. Дзякую за ўвагу. Хвала Христу!